Вось як прэс-сакратарка Лукашэнкі Эйсманд пракаментавала гэта расійскім журналістам. Спачатку хачу нагадаць, што рашэнне аб памілаванні Мікалая Статкевіча прэзідэнт прыняў ужо даўно, але тады ехаць у райскі сад Статкевіч адмовіўся і вярнуўся ў турму. Мінула немала часу, у асуджанага пачаліся праблемы са здароўем. У прыватнасці здарыўся інфаркт галаўнога мозгу. Кіраўніку дзяржавы паступілі шматлікія звароты сваякоў, жонкі, родных, з просьбамі адпусціць асуджанага дадому, каб мець магчымасць прыглядаць і даглядаць яго. Прэзідэнт і з гэтым пагадзіўся. Паводле Марыны Адамовіч, усе 5 месяцаў пасля таго, як адмовіўся прымусова пакідаць Беларусь, спадар Мікола заставаўся ў той жа калоніі ў Глыбокім. Палітыка як вывезлі з мяшком на галаве, гэтак з тым жа мяшком і з цяжкамі на руках у тую ж калонію і вярнулі. Там Статкевіча трымалі ў поўнай ізаляцыі, а жонцы хлусілі, што ў іх яго няма. Пасля інсульту турэмнікі тэрмінова адправілі спадара Міколу ў Менск. 3 тыдні палітык правёў у рэанімацыі. Ён удзячны дактарам за ўратаванае жыццё. Цяпер у Міколы Статкевіча паступова аднаўляецца маўленне. Марына Адамовіч парадавалася, што ў дома старыя коцікі прызналі гаспадара. З намі на сувязі Анатоль Лябедька, дарадца Святланы Ціхановскай у канстытуцыйнай рэформе і міжпарламенцкай супрацы. Вядомы беларускі палітык. Добрый вечар. Добрый вечар. Вітаю. Спадар Анатоль, ці хвароба Міколы Статкевіча сапраўды стала для Александра Лукашэнкі важнай прычынай, каб яго вызваліць, на вашае меркаванне? Падаецца, што галоўнай матывацыяй Лукашэнкі ў гэтай сітуацыі з'яўляецца не гуманізм, а натуральна страх. І Лукашенко давёў Міколу Статкевіча, як і вялікую колькасць іншых людзей, да стану, калі яны балансуюць паміж жыццём і смерцю. І гэта персанальная адказнасць і Лукашэнкі, як архітэктара гэтага рэжыма, так і вялікай колькасці людзей, якія спрычыніліся да таго, што і Мікола, і тысячы людзей аказаліся за кратамі. Таму страх, ён не захацеў браць на сябе яшчэ адну адказнасць за магчымае забойства і вырашыў проста пазбавіцца на гэты час, на гэту сітуацыю ад Міколы. Таму тут няма гуманізма, тут ёсць толькі страх. Спадар Анатоль, дык як так, калі столькі смерцяў насамрэч вісіць на сумленні Лукашэнкі, там няма дзе таўра ставіць, адным чалавекам больш, адным менш, як бы цынічна гэта не гучала, у чым тут страх? Лукашенко зараз вельмі матываваны ўсё ж такі на тое, каб мець стасункі з Белым домам, з Трампам, і ён разыгрывае амерыканскую карту, і ён якраз сябе пазіцыянуе як гуманіст на амерыканскім накірунку. Ён ідзе насустрач Трампу, вызваляе палітвязняў, правда, пры гэтым набірае новых, і яму вельмі важна зараз сказаць: глядзіце, я выконваю усе вашы жаданні. Вы хацелі, каб я вызваліў гэты канкрэтны людзей спіс, я іх вызваліў. Нават у сітуацыі з Статкевічам я яго вызваліў двойчы. Глядзіце, які я гуманны і які я добры партнер для Амерыкі. Таму так, тут з аднаго боку страх усё ж такі прывід таго ж Навальнага. Зараз на Пуціна ідзе вялікі такі накат і міжнародны, і ўнутры краіны, што ён такі забойца, і у людзей урэзваецца ў памяць, калі гэта звязана з персаналямі, вядомымі ўнутры краіны і за межамі. Але тут гэта спалучэнне страха і гульня у Лукашэнку як партнера амерыканцаў, які выконвае свае абавязкі. Таму я думаю, што Мікола Статкевіч яшчэ ўзнікне падчас камунікацыі Лукашэнкі з амерыканцамі, і Лукашенко будзе якраз пушыць сябе як чалавека, які вызваліў Статкевіча, нягледзячы на тое, што для яго ён застаецца злачынцам, але ён выконвае тыя абавязкі, якія ён узяў перад амерыканцамі. Тут такі з аднаго боку страх, а з другого боку такі прагматычны цынізм. А навошта прэс-службе Лукашэнкі, спадарні Эйсманд, давялося ўвогуле ўсё ж такі каментаваць вызваленне спадара Міколы, маўляў, там сваякі, жонка вельмі прасілі яго памілаваць.
Хотя, в принципе, мы ведаем, что сам спадар Мікола пасля вызвалення у ліпені мінулого года вырашыў застацца ў Беларусі, за што паплаціўся вось вяртаннем у глыбоцкую калонію. Для рэжыма ёсць мэтавыя групы, і ў гэтай сітуацыі яны не працуюць там на нас з вами, на нашу ацэнку сітуацыі, того, як мы прадстаўляем яе. Гэта арыентавана ў першую чаргу, як я ўжо сказаў, на адміністрацыю Белага дома, і гэта арыентавана таксама на тое, што некаторыя палітолагі называюць, так скажам, палітычным балотам тых людзей, якія хістаюцца. Вялікая колькасць людзей у Беларусі паміж прыхільнікамі пераменаў і чальцамі клуба фанатаў Александра Лукашэнкі. І іх багата. І вось з гэтымі людзьмі рэжым працуе. Яны спрабуюць сябе пазіцыянаваць менавіта як чалавек, які схільны на нейкія добрыя пазітыўныя крокі. Гэта праца на канкрэтныя мэтавыя групы. Спадар Анатоль, ну наконт палітычнага балота, тут все-таки вілами по вадзе, наколькі там ім ввогуле важна, ёсць там палітвязні ці няма, але ёсць мэтавая група, якую вы ўжо згадвалі, гэта амерыканскі бок. І той, што і Лукашенко спрабуе паказаць сябе такім гуманістам. І калі браць нават вось гэта тлумачэнне, агучана яго прэс-сакратарамі, прапагандыстамі, вось гэта амерыканская, заходняя аўдыторыя, яна верыць падобным тлумачэнням, альбо, в прынцыпе, не так важна, верыць ці не верыць, выкананы протакол для галачкі агучана, все, рухаемся далей. Ну, глядзіце, я б не недооценивал тое, што Лукашенко перастаў працаваць на электарат унутры краіны. Насамрэч, амерыканскі трэк для Лукашенко вельмі важны. Лукашенко чалавек ва ўзросце, палітык, які зараз прырухуе качка, якая на дзве нагі не можа нармальна ступіць. І ён, конечно, задумаецца пра тое, што будзе пасля таго, як яго не стане. Лукашенко ўсё ж такі хацеў бы ўвайсці ў гісторыю як некая асоба, якая мае як прыхільнікаў, так і апанентаў. Ну, умоўна кажучы, нейкі варыянт беларускага Пінашэта. І для Лукашенка гэта моцная матывацыя. Падавалася, што пасля 2020 года такой магчымасці ў яго няма. Але вось Трамп даў яму такі шанец. І Лукашенко ўжо атрымаў пэўныя плюсы ад таго, як у яго развіваюцца стасункі з Вашынгтонам. Дзякуючы таму, што ён мае камунікацыю з Трампам, што ён вызваляе там палітычных вязняў па запыту амерыканскага боку, ён умацоўвае свае пазіцыі ўнутры краіны. Па-першае, сярод номенклатуры ён яе умацоўвае, і яму удаецца нейкую частку электарата таксама перацягнуць на свой бок, што для Лукашэнкі таксама ўсё ж такі важна. Ён не будзе трымацца каля ўлады дзякуючы выбарам, але ён ўсё ж такі хацеў бы, каб была нейкая праслойка даволі вялікая ў Беларусі, якая яго падтрымоўвае. Таму тут не ўсё так адназначна. Ну і Трамп для яго гэта якраз магчымасць хоць частковай легітымізацыі на міжнароднай арэне. Без Трампа тут яго абсалютна няма аніякіх шансаў. Я думаю, што яму ўдалося пераканаць Вашынгтон, што ён можа быць не толькі там паштальёнам, які перадае нейкую інфармацыю Пуціну, але ён чалавек, які можа ўплываць на нейкія рашэнні Пуціна. І трэцяе, тое, што ён сказаў, ён выконвае. І вось на гэта ён працуе, умацоўваючы свае асабістыя пазіцыі ў Вашынгтоне. Без гэтага у яго няма легітымізацыі, і няма ніякай абсалютна магчымасці увайсці ў гісторыю нават як супярэчлівая фігура. Спадар Анатоль, на ваш погляд, ці будуць дабівацца ўлады Лукашенко асабіста, каб спадар Мікола Статкевіч пасля папраўкі выехаў за межы Беларусі? І ці будзе ён сапраўды, вось гэтая прысутнасць Міколы Статкевіча нейкім чынам уплываць на палітычную сітуацыю, на настроі ўнутры Беларусі? Ну, тут магчымы некалькі варыянтаў. Адзін з іх той, які вы агучылі, магчымая дэпартацыя Міколы за межы краіны, а другое, гэта трымаць яго пад поўным кантролем. І калі гэта ўдаецца рэжыму, то ён можа заставацца і ўнутры краіны, але без
фіксацыі сябе ў публічнай інфармацыйнай прасторы. То бок, магчыма, і першы варыянт, і другі. Спадар Анатоль, ва ўсёй гэтай гісторыі, дзе якое месца займаюць дэмакратычныя сілы? Таму што вось вы згадваеце і пра пэўныя поспехі Лукашэнкі на дыпламатычным фронце, на вашынгтонскім накірунку, і тут вось і кантроль поўны за палітвязнем Статкевічам унутры краіны. Дэмакратычныя сілы, дзе тут, што робяць, у якім кірунку рухаюцца? Ну, я ацэньваю сітуацыю такой, якая яна ёсць, рэалістычная. Гэта не азначае, што тыя мэты, якія ёсць у Лукашэнкі, якія агучу, што яны будуць рэалізаваны на практыцы. Пазіцыя Лукашэнкі на сённяшні дзень выглядае даволі такой хісткай. Ну, мы бачым, калі мы працягваем тэму амерыканскага трэка, што Лукашенко аказаўся паміж молатам і накавальняй. Вось з аднаго боку ён вельмі хуценька адрэагаваў на прапанову Трампа ўвайсці ў Савет міра. Літаральна там менш за суткі спатрэбілася часу, каб сказаць окей. Але разам з тым апошнія вось падзеі яны паказваюць поўнае фіаска Лукашенка. І менавіта з-за таго, што ён не атрымаў дазвол ад Пуціна, ён не паехаў у Вашынгтон. Больш таго, не паехаў нават і Рыжанкоў. Тыя чыннікі, якія агучыла беларуская прапаганда, яны вызываюць толькі усмешку. І мы бачым, што рэальны суверэнітэт, які мае Беларусь на сённяшні дзень, ён якраз вызначаўся падчас магчымай паездкі прадстаўнікоў лукашэнкаўскай Беларусі ў Вашынгтон. Мы бачым, што Мірзіёеў у Вашынгтоне, Пашынян там, Аліеў там, Такаеў там, і гэта тыя людзі, якія таксама адчуваюць ціск з боку Расійскай Федэрацыі. Але разам з тым яны маюць усё ж такі такі павадок ад Пуціна, які дазваляе ім быць самастойнымі ў прыняцці рашэнняў у знешняй палітыцы. А для Лукашенка гэта аказалася неперадольным. Таму што ціск менавіта Масквы прывёў да таго, што Лукашенка ні сам, ні яго пасланцы не паехалі ў Вашынгтон. І гэта таксама моцны удар па рэпутацыі Лукашенка і па тых мэтах, якія ў яго ёсць у галаве. І гэта дзякуючы ў тым ліку дэмакратычным сілам, таму што на сённяшні дзень якраз дэмакратычныя сілы Беларусі яны прывялі да істотнай ізаляцыі Лукашэнкі на міжнароднай арэне. Яны фактычна пераўтварылі Міністэрства замежных спраў, ну, такі ў аддзел, філіал расійскага МЗС. І гэта таксама ёсць вынік працы і дзейнасці дэмакратычных сілаў Беларусі. Спадар Анатоль, ці вядома штосьці, магчыма, ёсць нейкія размовы, папярэдняя інфармацыя пра новыя, цяжка сказаць вызваленне, але вызваленне палітвязняў, ці вядома штосьці пра гэта? Ну, тут вельмі важна, і гэта маё такое пасланне часы супольнасці беларускай, якая пазіцыянуе сябе як таксама прыхільнікі пераменаў як дэмакратычныя сілы. Зараз патрэбна з аднаго боку не блытацца пад нагамі у амерыканцаў і не блытаць еўрапейцаў. Што я маю на ўвазе? Вельмі ясна заявіла адміністрацыя Трампа, што іх задача вызваліць усіх палітычных вязняў. Наша задача дабавіць да гэтага пункта стоп рэпрэсій унутры Беларусі. То бок патрэбна, каб Трамп вызваліў палітвязняў і зрабіў усё магчымае, каб спыніліся рэпрэсіі унутры Беларусі. За гэта можна аддаць санкцыі амерыканскія, якія ёсць. Яны істотныя, але не настолькі, як еўрапейскія для Лукашэнкі. А вось еўрапейскія санкцыі, як ўжо і казала Святлана Ціхановская, патрэбна мяняць на вызваленне краіны. Зрабіць усё магчымае, каб там адбыліся нейкія істотныя змены ўнутры краіны. Вось гэта на сённяшні момант, на мой погляд, з'яўляецца адной з важнейшых задачаў дэмакратычных сілаў і на што павінны быць скіраваны нашы дзейнасці і нашы рэсурсы.